Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры, пятніца каля 12 па беларускім часе. У нашай студыі блогер Александр Кнырович. Прывітанне, Александр. Дзень добры, Павел, дзень добры, паважаныя гледачы. Ну, а гэта значыць, што, як звычайна, па пятніцах будзем абмяркоўваць галоўныя тэмы і падзеі Беларусі, свету ў эканоміцы і крыху ў палітыцы. Пачнем з анонсаў, я думаю. Давайте. Сябры, вот мы з вами звычайна онлайн, да, і, дарэчы, чат трансляцыі, не забывайцеся пра яго, пішыце заўвагі, свае меркаванні, пытанні, карацей, все, што лічыце неабходным, толькі, конечно, без абразаў, самае цікавае агучым і на пытанні адкажам. А вось можна будзе нас з Александром онлайн, наадварот, офлайн, да, офлайн пабачыць у самым бліжэйшым часе, конечно, на жаль, не ў Беларусі па-ранейшаму, все ж таки ў Польшчы, але ў розных польскіх гарадах ужо узгодненыя такія нашы паслядоўныя выступы кожнага са сваёй праграмай. Тур такой. Да, значыцца, я буду праводзіць квіз пра, як бы гэта дзіўна гучыць, здаецца, тэма вельмі сумная. Мясцовае самакіраванне. Але насамрэч тэма бясконцая проста, да? Мясцовае самакіраванне – гэта тое, што людзі самі без дзяржавы робяць вакол сябе, і насамрэч залежыць ад краіны, канешне. У некаторых гэта сапраўды вялікая дзейнасць. На жаль, у Беларусі гэта ўсё, канешне, ну, крыцей, ладно. Вот вы все ўжо зразумелі. Сумную тэму пайшлі кудысьці, да. А далей Александр разам з... Это ж можна насаваць, правильно? Разам з Андрэем Егоровым будуць размаўляць, будзе сустрэча такая за людзьмі пра, власна, таксама, мне здаецца, пра нейкую вот такую вот мясцовую самаарганізацыю. Пра грамадскую актыўнасць, але ўсё ж такі, вот Павел так сумна распавядае, гэта толькі форма. Канешне, гэта толькі форма тая, што Павел кажа пра гульню, і, магчыма, у ёй будзе больш беларускасці, ўсё ж такі. І форма наша сустрэча, а калі казаць сапраўды, то, канешне, як паказала у тым ліку і наша гульня на мінулым тыдні, што вось такое разговор твар-твар і размова доўгая, такая па тэрмін, яна значна лепш, как бы значна якасней і значна цікавей, чым любыя онлайны і інтэрнэт. З рознага, прычым з розных меркаванняў, там ужо мы пачалі крыху расказваць пра тое, што было на гульні. Гэта, конечно, будзе тэмай нашага сённяшняга стрыму, але мне здаецца, што мы адкладзем яе на потым. Карацей, вот мне спадабалася гэтая думка, што мы все онлайн-борзы, конечно. І зусім не такія, як тады, калі вот мы сустракаемся, глядзім аднаму ў вочы і пачынаем пра нешта важнае размаўляць. І гэта атрымліваецца нашмат больш канструктыўна, тому што в онлайне мы ершымся, вылузваемся, да? Да, ось. Такі вельмі дробны контакт, які оставляе месца толькі для вось такога чорна-белага адчування. Гэта зусім не тое, што патрэбна для контакта. Карацей, 14 траўня Беласток, Тутака, і 17 траўня Кракаў, Прастора. Вось такія у нас планы, а далей можа быць і яшчэ. Ёсць яшчэ гарады. Не ведаю, як у Беластоке, а Прастора яна знаходзіцца ў самым цэнтры Кракава, амаль побач з Марыяцкім касцёлам і з гэтай плошчай, вельмі прыгожае месца. Ну, але я таксама павінен дадаць яшчэ адзін анонс, які будзе вельмі хутка, амаль праз 7 гадзін. Ведаеце, мне кинули выклик Марго Ворохова и Лиза Прокопчика, як віце-спикерка, сказала: вы не уйдете от отказности, для вас вельмі шмат пытанняў, таму запрашаем у жывы эфір сёння о 18 гадзіне по Варшаве, напэўна, 19 по Менску. Я сказал, толькі при асаблівых умовах. Яны пагадзіліся, две дзяўчынкі пагадзіліся на мои умовы. Таму страшно подумать, Александр. Вот все, что вы подумали, все будзе менавіта так. Гэта той самы стрым, дзе яны ляжаць у ложку удвох, да, і
и вы Заўважце, таксама, паважаныя гледачы. Не, так я глядзеў просто, это не секрет, что Гэта не я сказал. Марго и Лиза, лежачы ў ложку, як Джон Леннон і Йока Оно ў свой час, да, падчас сваіх мірных пратэстаў, да. А я Гомер Симпсон дрысую себя яшчэ туда. Што ж, Гомер Симпсон. А 18 сегодня, глядите, анонс есть у меня на Facebook, и, напэўна, есть у каналах наступы, калі у вас есть жорсткія пытанні, абяцаю, што гэта будзе без абмежаванняў з аднаго боку, а з другого боку я не з'яўляюся чальцом Коаліцыйнай рады, не плануем быць і не планую быць палітыкам, таму у меня будзе нейкія абмежаванні, ведаеце, па нейкім размовам адносна іншых людзей, які не выходзяць у спіс наступа ці не выходзілі ў спіс блока. Но все астатняе будзе на максімуме. Без всяких, без цензуры. Без цензуры. Ну, цікава. Цяпер давайте пра ўжо тое, чаму власна будзе наша праграма. Па-першае, конечно, тое, што адбывалася ў Ереване. Лукашенко там з Пуціным не было, але абмяркоўвалі. Армянскія палітыкі пакуль што, мне здаецца, Пуціна чапаць баяцца, да, пабаиваюцца, может быть, асцерагаюцца неяк, не ведаю, што іх спыняе, але вот у дачыненні да Лукашэнкі за словам у кішэню не лезуць. Все, што яны хацелі бы сказаць Пуціну, яны Лукашенко. То бок гэтая сітуацыя, калі Лукашенко пазіцыянуе сябе нейкім вот для амерыканцаў, да, ён же так сябе пазіцыянуе, як нейкі контакт с Кремлем. Конечно. Да, вот вы мне скажите, а я ему, а ён мне, а я вам, да, і вось гэта так працуе і ў іншы бок, да. Конечно. Армянскія палітыкі хацелі б таксама нешта перадаць. Слухайте, у советские часы были анекдоты про армянское радио, памятаеце? Вось мне падаецца, гэта нейкі такі прыклад. Ну давайте далей. Ну далей Лукашенко сёння раніцай леціць у Москву залізваць раны в кампаніі свайго апошняга армянскія раны свайго апошняга саюзніка. Ім, конечно, будзе ёсць пра што пагаварыць вось пра всю гэтую сітуацыю, калі Арменія за лічаныя гады, за 3 гады з саюзніка, з партнёра па ДКБ ператварылася ў краіну, якая праводзіць саміты еўрапейскага партнёрства, якая вярцела і ДКБ, і саюзы з Пуціным. Армения. Я сказал... Не, я говорю, меня просто ураживает сама, что гэта, ну, ведаеце, ну, нават не Казахстан. Ну, не кажучи про іншыя буйныя краіны, а Армения. Я уж подумал по вашей реплице, что я як Трамп. Не, вы не помылились, все нормально. И сказал, что іншае. Я просто, ну, видите... Маленькая, гордая, кавказская краіна. Так. Да? Меньшая за Беларусь. Я хочу сказать, что калі Беларусь называюць маленькой краінай, гэта мяне абражае шчыра. Мы 13-я краіна по плошчы ў Еўропе. Магчыма, армян таксама вось абразіла, але, ну, ладно, параўноўваем хаця б з Беларусью. Ну, вось, але показала характар, і оказывается, это можно так. Ну так. Да, причым яна знаходзіцца не мяжуе з Польшай, з Літвой, з Латвіяй, да, то бок это ўжо лічы Еўросаюз, лічы Еўропа, яна знаходзіцца недзе там, дзе зусім іншыя палітычныя расклады, дзе Расія нашмат больш мае ўплыву. Там, конечно, ёсць іншыя суседзі, але і з імі Расія таксама, ну, піхаецца локтямі, да. І все ж таки можна, да? Вось гэта амаль ужо мы ўсё сказалі, мне падаецца. Но, але гэта павінны былі быць анонсы. Напэўна, мы пагаворым пра 9 мая, канешне. Да. У нас звязаная сама гісторыя ўласна з гэтым прычым. У нас ёсць вельмі цікавая гісторыя, канешне, да, якая аб'ядноўвае нас з Павлом шмат гадоў. Вось. Была пра эканамічныя тэмы. Мяне на гэтым тыдні вельмі ўразіла, як Лукашенко чахвосціў Турчына, і мне падаецца, што гэта пачатак звальнення Турчына. Мы казалі ў гэтай студыі, што пытанне толькі колькі праатрымаецца Турчин. Былі нейкія размовы у нас пра алкаголь. Да, про алкаголь. Некая цікавая тема. Ну і, канешне, размова пра вынікі гульні Мацкевіча і трохі пра Коордынацыйную раду. Але мы вырашылі аставіць гэта, не рабіць гэта галоўнай тэмай, таму што, ну і так яна з усіх ужо лезе ушэй гэтай тэмы пра гульню, таму мы паговорым у гэтым напрыканцы нашай праграмы. Ну і, канешне, выбары Коордынацыйную раду пачнуцца праз 3 дні, таму немагчыма не заўважыць і не задаць сябе і вам пытанне, за каго будзеце галасаваць. Вось, я давайте тады для апытанкі зададзім пытанне, ці будзеце вы галасаваць. Сябры, вы можете
па-першае, прагаласаваць у нашай апытанцы. Гэта бяспечна. Вось, гэта не так сур'ёзна, канешне, як выбраў каардынацыйную раду. А таксама, як казалі у нас там на гульні, аднесціся неяк да гэтага, да? То бок сэнс гэтай частка, гэтай методологии, методики, я не ведаю, як гэта сказаць. Это вот такое усведомленае стаўленне да дзеянняў. Вось, калі нехта нешта кажа, то можна да гэта нейкім чынам паставіцца, да, і сфармуляваць сваё стаўленне. Вось, калі ласка, пішыце і зноў жа ў чаце трансляцыі, я зараз ствару гэтую апытанку. Ну што, з чаго? Ну, напэўна, з канала «Кныровіч План». О, конечно, сябры. Самый-то галоўны анонс мы забыли. У Александра ёсць уласны YouTube-канал, які называецца «Кныровіч Планы». Там выходзяць сціслыя, ёмістыя відэа пра таксама пра эканамічнае, пра палітычны кантэкст. І у суботу, я так разумею, заўтра выйдзе відэа, прысвечанае 9 траўня. Александр, что вы вот нового, ну, вот, ведаеце, да, хочаце сказаць на гэтую тэму ў сваім відэа? Напэўна, самае месца, што мы с вами уже 10 гадоў таму ўсё сказалі по гэтаму поводу, і настолькі мы ўсё сказалі, што Павел тады працаваў, напэўна, галоўным рэдактарам. Ну, я працаваў рэдактарам Куку.орг, быў такі сайт, на жаль, дарэчы. Адна з ахвяраў Трампа, я так разумею, і цяпер гэтага сайта і нашых артыкулаў знайсці не атрымаецца. Я намагаўся, але не знайшоў, так. Але 10 гадоў таму, сябры, неспадзявана, менавіта сайт Куку.орг. Вот не онлайнер, не Тутбай, не Еўрарадыё, там не Белсат, можете пералічваць, не наша Ніва, да? А менавіта сайт Куку.орг першым у Беларусі заблакавала Міністэрства інфармацыі, там падаспелі новыя законы такія свеженькія, да? Вось за нейкі контент. 4 артыкулы, 3 артыкулы Александра і 1 мой. Ведаеце, калі прыходзяць нейкія людзі, кажуць: а як ты там жыў до 20-го года? Ты ж толькі выйшаў, і ты павінен быў збегчы, і таму ты зараз супраць, а ты все гэтыя 20 гадоў там працаваў на Лукашэнку і так далей. Я кожны раз узгадываю гэтую гісторыю аб тым, як ну, я напісаў, не тое, каб напісаў, мы працавалі тады так, мы сустракаліся з Александрай Романовай, привет, Саша, і яна задавала пытанне, я адказваў, а потом з гэтага такі наражаўся нейкі такі вельмі востры, цікавы матэрыял. У меня было 3 тэмы. Першая тэма, гэта, канешне, аб тым, як мы прадалі нашу победу, перамогу, што вось гэтыя все унітазы і ракеты не прывядуць да добра, і яны не прывялі да добра. Другая тэма, ці патрэбна хадзіць да царквы. І трэцяя тэма, ці павінны дзеці шанаваць сваіх бацькоў. Вось. І яны все былі, ну, такія палемічныя, вострыя, але ўсе былі накірованы на то, каб чалавек падумаў, сам неяк аднёсся, як сказаў Павел. У Павла была таксама артыкул пра парад перамогі, пра тое, як святкуюць і адзначаюць, хутчэй, у розных краінах, да, дзе гэта адбываецца з вайсковай тэхнікай такім же пафасам, як у Беларусі. На той час, конечно, у нас былі парадзішчы, ну, да? Унітазы, так, вось, конечно. Да, керамінаўскія эти ездзілі, я спярша не зразумеў, што вы мелі на увазе, Александр, калі сказалі унітаз, таму што ў мяне ўжо унітаз асацыюецца з вайной в Украіне. Вось з гэтымі вот расійскімі марадзёрамі, якія цягнулі унітазы з украінскіх дамоў, да? Гэта не тыя унітазы. Да, это не тыя унітазы, это беларускія унітазы на парадзе перамогі. Разумееце, які унітаз як сімвол, да. Вот як символ вот всего вот этого вот, да? Вось, згодны з вами, сімвалічна. Ну і, карацей, вот у мяне быў такі артыкул, і чамусьці таксама, ну, я разумею, чаму, але ну вот не спадабаўся, да? Я памятаю, ехаў у маршрутцы раніцай на працу з Малінаўкі, значится, і мне звоняць і кажуць: сайт недасяжны. Я такой: што здарылася? Там туды-сюды, пасля кажуць: там, калі прыйшоў ліст з Міністэрства інфармацыі, нас заблокировали. Я таки: нас заблокировали? Серьезно? Типа, что вообще? Там не хартию. Да, не хартию, да. Ну и мы пошли в Министерство информации, там были смешные размовы. Наместник министра информации не ведал, что у министерствах ничего не блокуется. Як бы вот у людей звычайных блокуецца, у міністэрства застаецца доступ. І мы прыходзім і кажам: ну мы уже там, мы ж заблокаваныя, там мы там все это самое прибрали, ўсё, да, прибрали. А ён кажа:
что вы хлусите? У меня открывается. Подводит нас до своего компа. У него открывается. И мы такие, быццам бы реально... Типа хотели наебать министра, ну, нам министра, да? Вот, типа сказать ему, что все уже хорошо, мы уже все, а на самом деле мы-то ничего не выдалили, быццам бы, да? Вот, короче, вот были такие разборки, праз некий час все это скончилось разблокировкой. А у меня это было так, ну, по-перше, была размова с Сашей, я сказал, тогда, конечно, прибирайте артикул, а что робить? А по-другое, ну, я был в Италии, я был на башне некой во Флоренции, и мне туды звоніць некий милициант и каже: Александр, приходите до нас на размову. Я говорю, я не могу, я во Флоренции. Не в маршрутке. Была некая пауза. Каждому, конечно, свое. Ну, в общем, то бок мы ў гэтай тэме даўно, мы прафесіяналы. І, канешне, год таму я сняў такі, ведаеце, вельмі грунтоўны падставовы выпуск, які набраў 140 000 праглядаў пра пабедабесе і пра цалкам такі погляд на гэтую вайну. І мне падаецца, што так дадаць вось такога грунтоўнага да гэтага няма чаго, няма чаго так, нам знайшлі гэты сайт, але у нейкіх архівах, конечно, вельмі цёпла заглянуць на гэта. Так вось, але і таму в гэты раз, ведаеце, Павел, вось моя поездка да Гданьска, там быў такі момант, калі чалавек, які жыве ў Гданьску, беларус, сказаў, што мясцовыя жыхары дагэтуль памятаюць пра 1 мільён згвалтаваных жанчын савецкімі войскамі. І я збіраўся зрабіць выданне менавіта праз гэта, пра то, што вайна не была чорна-белая, вайна была вельмі складанай і рознакаляровай у розных момантах. А тут падвернуўся гэты Вальфовіч, які там пазаўчора заявіў о тым, што краіны Захада так амаль усі напалі на Савецкі Саюз. Ну, ён як такі даў добры пас, каб паразмаўляць аб тым, як выглядалі ўсе краіны Захада, ці не ўсе. І вось таму гэта выданне, якое, ну, у меня відос, які абапіраецца на гэтыя две заявы, про то, што краіны Захада напалі, і про тое, што ці былі гэтыя згвалтаваныя жанчыны, і разгортваецца у тое, як все гэта адбывалася. І, канешне, ніякія краіны Захада на Беларусі нападалі на Савецкі Саюз. Гэта было, ну, у Саюзе з Гітлерам было 7 краін. Чисто тэхнічна Нямецчына, конечно, заходняй за Беларусь знаходзіцца, да? Але назваць это калектыўным Захадам, як гэта сёння любіць беларуская прапаганда, ніяк язык не паварочваецца. Але глядзіце, у чым падрабязнасць, ну, конечно, было каля 35 краін, як лічыць, некія былі ўжо акупаваны, і з іх 7 сапраўды ўхадзілі ў Саюз з Гітлерам, гэта, конечно, першую чаргу Італія, ну, а потым у розных сэнсах, там Венгрыя, Балгарыя, Румынія, конечно же, Фінляндія, куды ж без яе, на якую напаў раней Савецкі Саюз, то бок гэта было 7 краін з 35. Некай большасці не атрымліваецца. Ну, аб чым кажа гэта наш Вальфовіч, аб чым кажа расійская прапаганда? Аб тым, што вось там у войску Гітлера былі гішпанскія брыгады, і французскія, і польскія, і так далей. І таму вось гэта ўсё краіны агульнага Захада. Ну, калі ты глядзіш у статыстыку, у тебя атрымліваецца наступны. Усяго праз войска Гітлера прайшло 17 мільёнаў чалавек. Замежнікаў там было 2,5-3 мільёна ўсяго. І з іх большасць ад 1,5 мільёнаў і вышэй былі ў тым ці іншым сэнсе рускі. Ну, то бок не рускія, а, канешне, ці грамадзяне Савецкага Саюза, якія трапілі палон, ці добраахвотна перайшлі на бок, ці былыя грамадзяне Расійскай імперыі, якія добраахвотна пайшлі ў войска ваяваць супраць беларусаў. І ў тым ліку беларусаў супраць бальшавікоў. І таму, калі ты падыходзіш вось з такой меркай, што нейкія легіёны былі там у складзе войска Гітлера, то ты павінен сказаць, што краіны агульнага Захада і СССР сам на сябе напаў. Таму што большасць там было такіх замежнікаў. Вось такі парадокс. Мы размаўляем аб гэтым, размаўляем пра цікавыя гісторыі. Ведаеце, як Швейцарыя была незалежная ў гэтай вайне, яна была незалежнай, але у ёй была буйная вытворчасць, якая была патрэбна ўсім. І калі Германія захапіла Францыю, яна так раз і бачыць, што нейкі такі цягнік ідзе праз тэрыторыю Францыі з нейкімі там прыборамі, ведаеце, гэтымі, як яны называюцца, аптычнымі прыборамі, ідзе да Великобритании. Со Швейцарии. Со Швейцарии.
Германия кажа: а то-то, что это у нас такое? Не пустим. На что швейцарцы пишут, говорят: поважанные нацисты. Тут такое дело. Так, мы поставляем гэтыя приборы, якія потым ідуць до Великобритании, якая з вами воюе, а частка едзе яшчэ ў Советский Союз, які з вами воюе. Але ёсць одна падрабязнасць. У адваротны бок з Великобритании, з калоній, ідзе каучук, якога у вас, паважаныя фашысты, нацисты, няма. І таму, калі вы забараніце нам гандляваць з Великобритании, у вас не будзе каучук. Таму вы вырашаеце самі. І вельмі гэта выглядае дзіўна, але Швейцарія сапраўды працавала на абодва бакі, і праз акупаваную тэрыторыю рухаліся ў тым ліку і цягнікі з вось такімі ваеннымі таварамі для абедзвюх бакоў. Магчыма, не дакладна скланяю. Вельмі цікавая гісторыя. Ну і, канешне, наконт згвалтаваных жанчын, гэта такое, ведаеце, вельмі сур'ёзнае пытанне, яно ў чым? Ну, лічбы, зразумела, яны не пацверджаныя. Ёсць кніжка нямецкай аўтаркі, якая піша пра 2 мільёна, у сэнсе не савецкіх салдат, а цалкам, таму што такія выпадкі былі і на тэрыторыі акупаванай брытанцамі і ЗША, і там же частка была акупацыйная зона Францыі, таксама была. Вось. Але, канешне, пацвердзіць іх дакументальна амаль немагчыма. Тое, што гэта была масавая з'ява, сапраўды, тое, што пасля вось гэтых кантактаў савецкіх салдат нарадзілася ад 100 до 300 тысяч дзяцей у Германії і ўсходняй Германії, гэта факт, але гэта факт, які таксама немагчыма ацэніць дакладна. Чаму? Таму што частка гэтых кантактаў, як я, ведаеце, так кажу, кантактаў, яна была добраахвотна, гэта таксама было, таму тут вельмі цяжка аддзяліць. Ну і, канешне, фактам з'яўляецца колькасць прыгавораў унутры савецкага войска за гвалтоўнае дзеянне адносна мірнага насельніцтва, і мы разумеем, што такое прыгавор, які ў такіх умовах, ваенных умовах, дайшоў да прысуда. Ну, гэта 1 з 100. Вось. Таму вось гэтая з'ява сапраўды была, і яна стаіць паміж намі і вось гэтымі людзьмі. І вось размова ў маім відосе аб тым, ведаеце, агульны сэнс такі: на тэрыторыі Беларусі і Расіі вайна яшчэ не скончана. Вайна, другая мировая вайна, яна яшчэ не, сусветная вайна, яна яшчэ не скончылася, таму што, ну, як быццам мы ўсё яшчэ з імі змагаемся. Ва ўсёй астатняй Еўропе все гэтыя цяжкія рэчы, цяжкія выпадкі, яны, ну, неяк так вынесены на паверх, прагавораны, ну, там, хто-то каму-то нешта заплаціў, хто-то прабачыўся за гэта, но яна скончана, гэта ўжо цменташ, як па-беларуску. Могілкі. Гэта ўжо могілкі, прыбраныя могілкі, на якія прыходзяць, каб памінуць тое, што адбылося, але не цягнуць гэта ўсё ў сённяшні дзень. І ў гэтым вельмі вялікая розніца паміж нашымі краінамі, і Беларусь, Расія, яны адныя такія ў свеце. У астатнім свеце гэта ўсё спрымаецца цалкам па-іншаму. Вось такі выйдзе відос заўтра. Вы, вот, Александр, пераварочваеце ўсё, як звычайна, з ног на галаву. Я не про фактуру кажу, я кажу про падыход. От ёсць такі мем, не все так адназначна, да, які вельмі любіць ужываць якраз такі расійская і беларуская прапаганда ў дачыненні да тых рэчаў, якія яны хочуць замыліць, спрэчыць. А вось Вялікая Атчынная вайна, Другая сусветная вайна, перамога, гэта якраз тое, дзе яны хацелі б, каб все было адназначна. Як бы, правда, яны, канешне, кожныя пару гадоў выкатваюць нейкую новую версію, як бы, да, перезапуск, у залежнасці ад абставінаў, да, вот, трэба, каб нейкая краіна таксама напала на Савецкі Саюз нямецчыны. Хорошо, вот придумаем, як бы это вот так зрабіць, да, і гэтак далее. Але все ж таки вот яны хочуць, каб все было адназначна. І тут вот прыходзіце вы, или там мы в 2015 годзе, да, и такие, вот ведаете, вот все ж таки не все так однозначно, да, и гэта, конечно, их, да, бесит, прымушае вырубіць сайт, там гэтыя все артыкулы там крымінальныя, цяпер вот адмаўляць геноцид нельга. Ну, вот як бы пайшлі б мы с вами, Павел, по этапу у 15-м годзе, калі былі б... Калі б такія ж былі законы, да, калі б швед быў генпракурорам там і так далее.
Ну, не было такіх законаў, магчыма, мы таму і дазвалялі сабе такія рэчы, знаходзячыся ўнутры Беларусі, хаця вот Александр быў у Флорэнцыі. Ну, это ж часова было. Конечно. Так, ну давайте далей рухацца. І я папрасіў вас цяпер распавесці, што там здарылася з Турчыным. Бо, калі шчыра, я рыхтаваўся да эфіру, прагледзеў там, што было, да, і не знайшоў нейкіх прыкметаў бурі нейкай, да? Магчыма, давайте гэта не будзе доўгай размовы, а я прапаную проста гледачам прыгледзецца, ў якім сэнсе. Глядзіце, у нас да гэтага быў Галубчынка, чалавек, які быў на ўсё згодны. І мы амаль дайшлі, што мы забаранілі вываз усяго з краіны. Ну, дурасць была. Была дурасць. Прыйшоў Турчын, які вельмі дасведчаны чалавек, які не кажа глупству, які глядзіць на рэчы вельмі збалансавана. Настолькі збалансавана, што калі мы ў адной размове з адной калумністкай, скажем так, Еўрараду, здаліся пытаннем, а если б сёння былі дэмакратычныя выбары, мы бы каго выбралі паміж Турчыным і Ціханаўскай? І вот я задумаўся. Стаіць, да? Я задумаўся ў гэты момант. Таму што чалавек вельмі дасведчаны, не дазваляючы сябе нейкіх гэтых выказваній, і ён робіць добрыя рэчы для эканомікі Беларусі, бачна, як яго нагінаюць. І я толькі чакаў часу, калі Лукашенко пачне на яго злавацца. Калі Лукашенко пачне рабіць з яго козёл адпушчення, як па-беларуску? Так і будзе, я думаю. Козла адпушчення. І мне падаецца, вось гэты працэс пачаўся. Пачаму? Таму што першы раз на нейкай нарадзе за гэтыя 1,5 гады ён пачаў казаць аб тым, а што ты мне прыносіш? Чаму столькі прадпрыемстваў прыходзяць за грашыма і просяць. У тебя няма ніякай іншай стратэгіі. І зразумела, што Турчын тут у чым ён вінаваты? У тым, што Лукашенко 30 гадоў інвеставаў у стратнае прадпрыемства? Ну, конечно, не. У тым, што Лукашенко не дае правесці, зачыніць нешта, не дае прыватызаваць нешта, не дае памяняць спосаб кіраўніцтва гэтым прадпрыемствам. Гэта ж не Турчын, гэта ж Лукашенко не дае гэта зрабіць, і, прэм'еру, гэта, працуе ў тых абставінах, якія ёсць. То бок, віны Турчына, адказнасці, у гэтым няма ніякай, гэта створана самім Лукашенко. Турчын можа толькі трохі падкруціць. І вось мы бачым, як Лукашенко наўмысна робіць публічна. Ведаеце, я разумею, што тое, што адбываецца зачыненымі дзвярмі, гэта інша. Но калі гэта адбываецца публічна, то мне падаецца, што наш Турчын пад нейкай пагрозай пачаў быць. І вось на гэта я прапанаваў бы звярнуць увагу як на нешта вельмі новае. Новае вось у гэтым панокцікамі беларускіх нарад пра Лукашэнкі. Напэўна, нічога іншага у мяне не было жадання заўважыць за гэты нагоды. Цікава. Прабачце, тое, што цэментныя заводы просяць скасаваць ўсё, што там было інвеставана, нейкія там Светлагорскі ЦКК, гэта тое, што там абмяркоўвалася, но гэта ж не з'яўляецца навіной. Гледачы Еўрараду сябе вельмі і маюць погляд, напэўна, такі ж, як я. Ведаеце, мы там 15 гадоў таму бухалі мільярд у цэментную галіну, яна адпрацавала ў страты цалкам, і зараз ужо час закупляць новае абсталяванне. То бок гэты мільярд, гэта ваш мільярд, які ўжо ў сметніцы. Скончыўся, все. І чамусь Лукашенко гэта здзіўляе. Но гэта нічога новага ў гэтым няма. Так. Я хацеў сказаць, па-першае, што наўрад ці нас чакаюць выбары такія, на якіх будуць Турчын і Ціханаўская, таму што я так разумею, што Ціханаўская не пойдзе. Прынамсі, так это выглядала 6 гадоў таму, што яна, 5,5 гадоў таму, што яна не пойдзе на тыя выбары, дзе ўжо будуць выбіраць прям прэзідэнта на наступныя 5 гадоў, да? Таму, хутчэй за ўсё, выбар у нас будзе крыху іншы. Турчын там Качанова, Лебедька. Хто вот з когорты палітыкаў? Мне цікава, што Дмітрія Канапацкага. Я падумал, а хто вот з іх, з таго боку, да, з боку Ціханаўскай мае нейкі палітычны трэк і амбіцыі, да? Ведаеце, я запытаўся, в рамках этой гульні запытаўся у аднаго з сацыёлагаў, не буду называть фамилию, а ёсць ли какие-то апытанкі внутри Беларуси наконт узроўня давера? І адказ быў такі. Ёсць, але методыка недакладная, таму яны не выкладаюцца на паверх. І ёсць рэйтынгі даверу да 2 беларускіх палітыкаў у замежжы,
не буду называць гэта рэйтынгі, але яны істотныя, ну то бок гэта цифры не мои. І гэтыя два палітыка, гэта Ціхановская і Бабарык. Ну, дарэчы, вот Бабарыку, магчыма, мы побачым, ну, вот. Сярод кандыдатаў. Ніякіх іншых людзей з амбіцыяй і з міграцыі, ну, яны не будуць успрынятыя у любым выпадку, не будуць успрынятыя беларусамі, то бок разважаць на тэму, не ведаю, Цыпкала ці Лебедька, за ўсё павагай да шматгадовага аўтара Канстытуцыі. Анатолий. Ну ладно. Ладно, хорошо. Я спадзяюся, што гэта жарт. Гэта будуць іншыя выбары, не будзе Ціхановсканых. І ў гэтым плане, в прынцыпе, можна і за Турчына будзе прагаласаваць. Ну, в тым плане, што калі гэта не супраць Ціхановскай, то ён можа і выглядаць такім добрым тэхнічным прэзідэнтам. Да, адносна добрым, адносна кваліфікаваным. Ну, мне здаецца, можна не працягваць гэтую думку, таму што Турчыну это можа толькі нашкодзіць. Вот это быццам бы пад ім ужо хістаецца фатэль, і мы такія, класны был бы прэзідэнт Турчын, да? І яшчэ так ножку падпіліваем, да? Згодзін, давайте спынем. Спынем факт у тым, што гісторыя паўтараецца, і чарговы прэм'ер-міністр чамусьці не змог нічога змяніць у сітуацыі, дзе ён нічога не вырашае, і адправіцца туды, куды адправіліся, уласна, іншыя прэм'ер-міністры, ці кіраваць якой-небудзь вобласцю, ці на сімвалічнае падвышэнне ў органы саюзнай дзяржавы, ці там в Евразійскую эканамічную камісію, там куды-небудзь, вось туды, калі што-небудзь не здарыцца і што-небудзь раптам не зменіцца. Ідзем далей. У нас яшчэ выбары ў Коордынацыйную раду і пару слоў пра гульню Мацкевіча. У прынцыпе, пару слоў пра гульню Мацкевіча можна таксама хутка, таму што праз 2 гадзіны прыйдзе Мацкевіч. У эфір Еўрарадыё там будзе з першых вуснаў інфармацыя. Вось, ну, Александр, запытаюся у вас, што у вас змянілася ўнутры? Як вы ацэньваеце значэнне гульні для публічнай прасторы і для сябе уласна? Ну, наконт публічнай прасторы, ведаеце, вось я прыйшоў да врача там месяца 2 таму, і ён мне выпісаў нейкія лекі і сказаў, што вынік пабачыш праз 3 месяцы. Ну, то бок, гэта прыкладна так. Мы пабачым вынікі для публічнай прасторы, але праз некалькі месяцаў. Што асабіста да мяне, што змянілася? У мяне, мне, канешне, нарадзілася адчуванне, што шмат якія людзі глядзяць цалкам на сітуацыю, цалкам на некую стратэгію дзеянняў, таксама, як я. То бок, гэта не я адзін такі недарэчны, а гэта агульная думка аб патрэбе дээскалацыі і так далей. Але галоўнае, ведаеце, што прагучала на гульне, што нам патрэбен пакет, што беларуская пазіцыя яна павінна прыйсці з нейкім пакетам да беларусаў. З якім пакетам, да якіх былі спрэчкі, таму што я гэта разумею як тое, аб чым кажу шматразова, і тое, аб чаму прысвечана наш серыя пасля Лукашэнкі. Выйшаў, дзякую, што вы глядзелі першы відос, хутка будзе уже серыя, мы выйдзем у нейкі рытм, што наш пакет гэта прапанова беларусам таго, што будзе мяняцца ў краіне. І ён павінен быць падтрыман еўразвязам, першую чаргу, канешне, Польшай і астатнімі. Ну, вось сэнсы, якія пакеты павінны быць, былі такія трохі розныя, але фактам з'яўляецца тое, што самое па сябе давайце пасадзім Лукашэнка ў Гаагу, гэта толькі пачатак размовы, а не канец, не фінал яе. І вось тое, што шмат якія людзі глядзяць на гэта таксама і збіраюцца над гэтым працаваць, мяне вельмі натхніла ў гэтым сэнсе. Асобна скажу, што і гэта самыя людзі, якія не заплюшваюць вочы на небяспеку, магчыма, яшчэ адной вайны. То бок тэма мілітарных і парамілітарных структур таксама гучала, але менавіта ў тым сэнсе, якім Павел сказаў адразу. Калі ты змагаешься з кімсьці ў інтэрнэце, ты вельмі жорсткі. Ты вось у тебя вось ворагі, сябры, калі ты сустракаешься сапраўды і пачынаеш размаўляць, ты знаходзіш, як убудаваць цалкам гэта, каб адно не суперачыла іншаму. І вось гэта было вельмі натхняльна, канешне. Вось гэта агульная рамка. І яшчэ адно, канешне, што менш
магчыма менш заўважнае, але тое што мы ў рамках групы і таксама з Паўлам шмат размаўлялі пра язык, мову, на якой мы размаўляем, што канешне мы павінны ісці насустрач друг другу і павінны рабіць крокі нашыя насустрач. І канешне вось гэтая мова раздзялення, для мяне, магчыма, Павел, яна гучыць для вас па-іншаму, но для мяне, ведаеце, вось я ніколі не ўжываю слова я бацькі. Таму што гэта абраза. Як абразы з'яўляюцца і беглыя, і дзіўна, што і змагары ў нейкім сэнсе з'яўляецца абразы. І, напэўна, мы павінны пачаць шукаць тую мову, якая бы нас ўсё ж такі аб'яднала. Гэта не азначае, што я павінен аб'яднацца з Церцелем ці з людзьмі, якія мяне асаджалі беззаконна за краты. Але людзей, якія здзейснілі сапраўднае злачынства ў Беларусі, вось такая колькасць. А есть колькасць, якія проста па-іншаму глядзяць на рэчы. І гэта таксама беларусы, таксама нашыя людзі. І вось гэта рух насустрач, які павінен таксама і праз мову неяк адлюстроўвацца. Гэта вельмі цікавая для мяне думка. Я думаю, як з гэтым можна працаваць. Ну і, канешне, тое, што казала Настя Касцюгова в эфіры, гэта не толькі яе думка аб тым, што вось, магчыма, нейкая буйная тэхналагічная прапанова для краіны. І у гэтым ёсць энергія, у гэтым ёсць эвалюцыя, у гэтым ёсць развіццё. Энергіі у жорсткам супраціве, нягледзячы ні на што, больш няма. І гэта праўда. Прайшло 6 гадоў, умоўна кажучы, 6 гадоў жорсткай канфрантацыі. Рэжым забіваў, сажаў, людзі паміралі ў турмах, выносіў прысуды, канфісковаў маёмасць, пужаў там і гэтак далей. Дэмакратычныя сілы са свайго боку дзейнічалі тым, што яны маглі. Па максімуму. Санкцыі, чорныя кнігі, гаюн, шмат чаго, да, і гэта канфрантацыя, як мы бачым на 6-й год, не прыносіць ніякіх зрухаў. Як бы можна верыць у тое, што яшчэ месяцок і рэжым все, да, як ізноў жа хартыя згаданая вамі, да, там засталося на 3 дні рэжыма. Можна верыць, месяцок, год, да, але мне здаецца, што з такой жа можна верагоднасцю ўжо прадказваць гэтых самых чорных лебедзяў, да, якія калі-небудзь прылецяць, калі прылецяць, то прылецяць, як бы, да. Вось. І што важна, я так вас разумею, на канферэнцыі было, што шмат людзей думае так, высветлілася раптам, што даволі шмат людзей, што не толькі Александр Кадырович, там і Настя Касцюгова так думаюць, да, а так думае шмат людзей. Гэта людзі гэта зразумелі. І далей, наступны крок гэта так што ж мы прапануем? Што ж прапануем? А прапанаваць, у прынцыпе, складана ў такой сітуацыі, як я разумею. То бок, Мацкевіч хацеў, каб была выпрацавана нейкая агульная стратэгія, прынамсі гэта было заяўлена, як тэма гульні, ніякай агульнай стратэгіі выпрацавана не было. Адны прапанавалі падрыхтаваць нейкі пакет, іншыя прапанавалі нейкім чынам праз тэорыю малых уздзеянняў, не наўпростых уздзеянняў развіваць беларускае грамадства, каб яно прыйшло да нейкага ўзроўню і запатрабавала б все ж такі ад уладаў, каб яны адпавядалі, пачалі адпавядаць гэтаму ўзроўню, а значыць, змяніліся так ці інакш. Вось такі ўплыў. Як бы шмат было выказана у такім рэчышчы. Былі іншыя ідэі, але ніякай агульнай стратэгіі няма. Ці патрэбная яна, не ведаю, але факт, што шмат людзей
усведомілі, может быть, над нами зараз посмеются надо мной, да, что, мол, да и без ваших гульняў як бы было ясно, где мы знаходзімся, да, але, ну, я скажу, нет, сябры, не ясно. Ну, мы ж бачым, что тыя людзі, якія сёння прадстаўляюць Беларусь на міжнароднай арэне, яны не змяняюць фактычна сваіх стратэгій, да, ну, значит, прынамсі, ім неясна. Значит, трэба, каб з'явілася некая сіла, якая ім патлумачыла. Ці будуць гэтае слухаць? Неясна. Як бы, да? Ці зменіцца што-небудзь у стратэгіі? Неясна. Да? То бок нам усім все можа быць ясна, але па факце, як бы, што адбываецца? Нічога. Ну, пакуль адбываюцца такія, насколько я ведаю, шмат перамоў адбываюцца паміж рознымі бакамі, якія, канешне, не акцэнтуюцца ў СМІ, але працэс ідзе. І апошняе з гульні, што для мяне было вельмі істотна, гэта было адкрыццём. Ведаеце, мы шмат якія людзі, я таксама, у меня гэта сядзіць паколькі я был доўга прадпрымальнікам і не мелкім, не малым прадпрымальнікам, то у меня гэта сядзіць вось на падкорке, што нам патрэбен нейкі павадыр, які дакладна ведае, куды ісці. Вот Лукашенко гэта злы павадыр, а вось нам патрэбен там добры павадыр, там Ціхановская, Бабарыка, там Кныровіч для кагосьці і так далей. То бок нам патрэбна іерархічная структура, пабудаваная на асобе. З гэтым праблемамі ўжо сутыкнуўся офіс Ціхановскай і ўжо шмат пацярпеў ад гэтых праблем. І рух у гэты бок гэта тупіковая з'ява. Таму што я не ведаю, як агульныя вось гледачы, магчыма, будуць розныя бакі, на тое, што вось 60 чалавек на дух ввогуле не прымалі такі падыход, калі ёсць нейкі вось гэты вождь. Вождзізм у той аўдыторыі был непрымальны цалкам. Немагчымы вождь, добры вождь, які вядзе. Магчыма, нейкі такі цэнтр гравітацыі, які прыцягвае, які не над усімі. І вось гэта магчыма. І гэта было такім, вось для мяне было вельмі іскравым. Я гэта адчуў на сябе, у тым ліку, у нейкім сэнсе. Вось, но гэта было вельмі такім... Ну, на паліталагічным узроўні я б сфармуляваў гэта як тое, што расчараваныя людзі ў харызматычным лідарстве. Не трэба больш нам вось такіх вось харызматыкаў, якія ведуць проста за сабой там папулізмам ці проста тым, што яны вот такія вот тэмпераментныя, абяцаюць там нешта, уражваюць, да, а трэба, каб у лідара, у чалавека было нешта змястоўнае, да, то бок то, што прыцягвае сэнсы людзей, збірае разам, прымушае дзейнічаць. Ну, калі гэта атрымаўся на дадзены момант, ну, то бок Мацкевіч, які змог сабраць 60 чалавек вот сваёй ідэяй правесці гульню, нешта незразумелае, але тым не менш, ну, окей, да, але гэтая гісторыя скончылася. Мацкевіч не будзе далей такім палітычным лідарам. Да? Мацкевіч же не навязываў сэнсы нейкія. То бок ён прапанаваў пляцоўку і правіла гульні, а не нейкія думкі. Но Павел вельмі слушна, ведаць, вы так паказалі добра, калі выдзелілі ад сябе ось сюды кудысьці ідэі, сэнсы, гэта павінна было быць так, гэта павінна быць чалавек асобна, а тое, што ён прапануе, каб да гэтага магчыма было далучыцца. І неяк аднесціся, як кажуць у нас. Да? Два пытанні, адно з чата, іншае з іншай крыніцы. З чат такое. Слухач, глядач Максім кажа: давайце спачатку адкажам на пытанне, як скавырнуць луку, каб пачаць уз'яднанне. Што скажаце, Александр? Я так разумею, што якраз такі супрацьлеглая, ну, конечно, супрацьлеглая ідэя ляжыць у аснове таго, што вот вы казалі. Конечно, калі мы пачнем размаўляць, ну, давайте будзем шчырымі, давайте будзем дарослымі. Нам всем хацелася б вельмі заўтра пабачыць, як Лука вісіць на прыступах свайго дварца 17-го якога-нибудь. Вельмі хацелася б гэта пабачыць, таму што ён злачынца, а там больш у Аазе. Але любыя шляхі, якія маглі б да гэтага весці, вот войску Беларусь,
ці партызанскія нейкія гульні, ці нешта іншае, гэта, ну, сёння гэта фантазія. Нам з гэтым жыць яшчэ некаторы час. І мы можам траціць сілы, выдаткоўваць іх на тое, каб находзіцца в вельмі жорсткай пазіцыі. Слухайте, ну я сам был осужден по криминальной справе, якая была в час, другой части, цалком выдумана КГБ. Вы думаете, мне не как бы так вот добра за гэтым? Я бачу, як меня осудили без закона. Я до гэтага ставлюся вельмі дрэнна, я все страціў у Беларусі, так? Я б хацеў бы, конечно, некага адказнасці за гэта, так? Но ці ты знаходзішся ў вельмі такой жорсткай пазіцыі, кажаш, вось тое, што кажаце вы, давайте адразу яго зрынем, а потым будзем аб чымсьці размаўляць. Ці ты думаеш па-іншаму. І, ведаеце, адразу зрынем, і калі мы не будзем размаўляць, а што далей, пасля таго, як мы зрынем, так мы яго зрынем, у нас будзе не Лукашенко, а які-небудзь Кадыров, які будзе яшчэ горшы за Лукашенко, калі мы не будзем думаць зараз. Таму вось такое маё стаўленне, я разумею, што яно можа быць непапулярным, але, ну, мне яно падаецца асэнсаваным. Ну, то бок, падыход іншы, шаноўны Максім. Спачатку мы улічваючы тое, што Лукашенко нікуды не збіраецца, да, і мы яго не можам, як вот там было написано, скавырнуць, да, ну не можам скавырнуць. 6 гадоў нешта вот не атрымалася, да. Спачатку мы нешта робім, вот пры ім, ну а што рабіць? Можна, я ж кажу, чакаць, а можна вот нешта рабіць. А далей ужо як пойдзе такая стратегія. Да. Ну, а другое пытанне это про Сувалкаўскі клуб. Там часто гучала про Сувалкаўскі клуб. Што, Александр, такое? Гэта Сувалкаўскі клуб. Я так разумею, які вы прадстаўляеце? Гэта некая віртуальная рэч, да? Вот што это за Сувалкаўскі клуб? Сувалкі, гэта ж не віртуальная рэч. Сувалкі не віртуальная. Это город. Хаця Сувалкаўскі калідор, ну, это не калідор. Пакуль. Як бы, да, это метафора. Да, клуб это не клуб. Слушайте, ну, есть группа людей, разом за якімі мы думаем. Іх больш за 10 чалавек. Іх нашая умова не называць іх, але я вось нейкія думкі публічна ад іх ад іх асобы, как бы, ад іх асобы кажу, ну, гэта такая, ведаеце, масонская ложа. Лічыце, што гэта такая масонская ложа, якая не называе сваіх удзельнікаў. Масонская ложа. Так. Дзякуй, Александр, за тлумачэнне. Стало все ясно. Да, все стало шмат больш зразумела. Как бы в лепшие времена, в лепшие часы, скажем, вы все даведаецеся пазней. Да, карацей, ведаеце... Яшчэ ж Координацыйная рада галасавання. Так, давайте хутка. Да рэчы, вот Координацыйная рада запускае галасаванне 11-го у панядзелак і до 17-го, да нядзелі яна працягнецца. Вось наша апытанка. Да рэчы, ну, можаце яшчэ прагаласаваць, сябры пакуль што не збіраюцца удзельнічаць у выбарах у Координацыйную раду 59%, збіраюцца 41%. Ну, я звычайна і часта казаў, што наша еўрарадыйная аўдыторыя гэта людзі нашы таксама, да, то бок людзі зацікаўленыя ў беларускім палітычным працэсе, у зменах, да, і вось гэта 41% можа падацца шмат, да, і мне падаецца, што это шмат, правильно. Але я чакаў, што адсоткаў 10 напішуць, што яны збіраюцца галасаваць. Да, але гэта шмат, таму што у нас тут людзі, ну, зараджаныя. Сфармулюем гэта так, да. Што вам бы хацелася вось напярэдадні? Што мне хацелася напярэдадні? Гэтых выбараў сказаць. Глядзіце, можна быць расчараваным і казаць, што Координацыйная рада нічога не зрабіла, і гэта ўсё гуана, і я не пайду галасаваць. Ну, і гэта будзе праўда. Гэта будзе праўда. Для мяне ж Координацыйная рада выглядае як такая машынка, якая едзе, стаіць на месцы, а калі кудысьці вельмі так няспешна едзе, то не туды, куды б мы с вами хацелі. І магчымасць паўплываць на таго, хто за рулём гэтай машыны, куды яна едзе, яна менавіта праз галасаванне. Таму я пайду галасаваць. Ну, как пойду? Виртуально буду сидеть на диване, на канапе и голосовать.
Вось, ці ты ўплываеш, ці ты не ўплываеш. Гэта першае. А па-другое, у Коардынацыйнай радзе ёсць 9 спісаў. У меня ёсць, канешне, свае сімпатыі, антыпатыі, я іх не буду называць, але паглядзіце на гэта так. Вот там ёсць 6 спісаў, якія ўжо былі ў Коардынацыйнай радзе, якія зрабілі ўсё, што яны маглі зрабіць, і калі вы падтрымліваеце тое, што яны зрабілі менавіта ў Коардынацыйнай радзе, а не за яе межамі, а ў Коардынацыйнай радзе ў самой, то вы выбереце кагосьці з іх. Там есть праофісныя, там есть нейкія такія унутраныя там апозіцыі, як быццам, есть мілітарныя. Не публічна праофісныя, я так разумею, але ўсё ж таки. Ну, самі разбірайцеся, пашукайце. Ёсць, калі вам не падабаецца то, што там адбывалася гэтыя 2 гады, то ёсць 3 спісы, якія у нас новыя спісы. Гэта Зіньковіч, там беларусы дзеяння, гэта Макар, ну там, дзе Александр Азаров, гэта законы правапорядак, і гэта Колас, ваш голас. У них розныя праграмы, розныя акцэнты. Так Колас гэта хіба не інкарнацыя фракцыі Егорова? Нет, Колас гэта не реінкарнацыя фракцыі Егорова і Прокоп'ева. Колас чалавек, які шоў 32-м, напэўна, номерам у нашым спісе, і калі Блок вырашыў, што ён не пойдзе, Колас сказал: вы все козлы, я пойду. И с козой своей, так? И, конечно, Андрей взял как бы лепшее, взял там, напевно, 4 человек, у его списе з 19 человек 4 были чальцы Блока. И взял нечто з наших гэтых самых прапановаў. Ўсё ж таки только 5 человек атрымалі, ці 4 нават, улічваючы з ім, з 19. Ну, это тады... Ён не был фракцыі, не был Коордынацыйнай радзе и так далее. Ён не прайшоў нікуды і быў 10 там, ну, не так, чтобы далёка, но не удзельнічаў усім гэтым. Таму там 4 з 19 чалавек, якіх ён прывабіў. У яго праграме ёсць пару маіх пунктаў. Напэўна, ён вырашыў, што гэта добрыя пункты. Гэта самафінансаванне, аб тым, што Коордынацыйная рада павінна сама за сябе плаціць. Пасля таго, як скралі 150 000 гэтых самых, ну, як ты будзеш яшчэ браць грошы, да? І ён прапануе, ну, зачыніць Коордынацыйную раду праз 99 дзён. Не ведаю, як яму гэта атрымаецца, калі ён не будзе працаваць, але ён гэта прапануе. Я не бачу іншых тых прапаноў, якія былі у Блока беларусам, што Блок беларусы займаўся буйнымі праблемамі. Там Прокоп'ев хадзіў, казаў аб тым, што надо перафарматаваць все структуры. Прокоп'ев мучыў Ціхановскую, ну, мучыў. Ну, Прокоп'ев задаваў пытанне Ціхановскай і Егорова таксама. Гэта было пытанне вось здесь наверсе. Як нам працаваць на беларушчыну, да? Колас не ставіць ввогуле такіх пытанняў. Колас кажа: хлопцы, нам трэба працаваць зараз з тымі людзьмі, якія за нас галасуюць, а ў іх праблемы візы, эти дзеці, якія губляюць беларускасць, і там працаўладкаванне. Таму нейкія інсінуацыі, што там 4 чалавека з 19, і таму гэта некая рэінкарнацыя, ну вось яно выглядае так. Ён асобны чалавек, асобны палітык, які ўзяў вось гэтых 4 чалавек, які прапаноўвае іншы погляд, у якім есть частка маіх. Я вельмі рады, што ёсць частка пра самафінансаванне, ну і ўвогуле пра адказнасць за свае дзеянні. Але все астатняе гэта іх асабістая праца, і я бы не бачыў у гэтым некую рэінкарнацыю Блока, таму што Блок Прокоп'ева і Егорова быў іншым. Ён казаў пра іншае і накіроўваў свае дзеянні на іншае. Я казаў пра стратэгію 2030, пра адказнасць кабінета і так далей. І мы не бачым гэтага ў праграме Блока, таму ўсё ж таки давайте прыглядацца больш уважліва. Карацей, вы рэкамендуеце Колас? Нет. Нет. Я рэкамендую, калі вы жадаеце нейкіх змен, паглядзець на гэтыя 3, якія знаходзяцца за межамі тых, хто ўжо там быў, і выбраць для сябе таго, хто вам больш падабаецца. Я ўсё ж таки знаходжуся ў статусе журналіста, блогера, і вельмі намагаюся не как бы... Александр Кнырович рэкамендуе нам усім думаць сваёй галавой. Это цяжка, конечно, Александр. Цяжка думаць сваёй галавой. Максим, сёння 18 па Варшаве і 19 па Менску 2 сімпатычных паліталагіні мяне пераканаюць на свой бок. Добра, на гэтым сёння скончым. Дзякуй вялікі сябры, што слухалі і глядзелі. Дзякуй, Александр. Дзякуй, Павел. Дзякуй, уважаемые глядачы. Да пабачэння.